Чаму роботы часта не могуць замяніць чалавека ў простай фізічнай працы, але пры гэтым неўрасеткі пагражаюць так званым творчым прафесіям? Як цяпер выкарыстоўваюць штучны інтэлект навукоўцы, звычайныя людзі і аўтарытарныя рэжымы? Пра гэта пагутарым у сённяшнім падкасце «Куды коціцца свет». З вами Алексей Знаткевич. Куды коціцца свет? І наш сённяшні госць – фізік Андрэй Клішын. Ён займаецца статыстычнай фізікай, складанымі сістэмамі, праблемамі чалавечага навучання і дызайну. Цяпер ён працуе ў інстытуце штучнага інтэлекту пры універсітэце Вашынгтона ў Сіэтле. Штучны інтэлект у дынамічных сістэмах гэта называецца. А ад новага году Андрэй будзе выкладаць ва універсітэце Гавая ў Ганалулу, будзе выкладаць інжынерыю. І, дарэчы, Андрэй набірае аспірантаў і магістрантаў. Таму, калі ласка, мы дамо спасылку, звяртайцеся да яго наўпрост, калі вы хочаце працаваць у ягонай навуковай камандзе. Андрэй, добры дзень. Добрый вечар. Вас, я так разумею, праз розніцу нашых часовых паясоў. Усіх вітаю. Так, мы патлумачым, што Андрэй цяпер гаворыць з намі з Гаваяў. У 20 стагоддзі вельмі часта ў навуковай фантастыцы была такая карцінка, што ў будучыні чалавек займаецца творчай працай, займаецца мастацкай творчасцю, можа быць, нават таму, што звычайную фізічную працу робяць роботы. Але цяпер выглядае, што прасцей для алгарытма напісаць тэкст ці нават музыку, чым зрабіць нейкія простыя фізічныя дзеянні. Ці гэта памылковае ўражанне, ці так сапраўды, і калі так, то чаму? Я думаю, гэта не памылковае ўражанне. Праблема ў тым, што для навучання ў такіх творчых частках нашай дзейнасці у нас ёсць вялікая колькасць дадзеных, у нас ёсць вялікая колькасць тэкстаў, вялікая колькасць выяваў, нейкіх фільмаў, якія мы ўжо зрабілі, але у нас нашмат менш разумення нейкіх фізічных прынцыпаў, нейкіх фізічных абмежаванняў таго, да чаго могуць прыводзіць гэтыя працэсы. Нам вельмі проста запытацца ў нейкай машыны, якая сёння існуе, у нейкага ChatGPT, напісаць нам, калі ласка, новую кніжку ў стылі Стівена Кінга. Таму што Стівен Кінг напісаў вельмі шмат кніжак, вельмі лёгка імітаваць ягоны стыль. Ці намалюйце нам новую карціну ў стылі Малевіча, таму што ў абодвух гэтых выпадках у нас няма ніякага фізічнага абмежавання. Роўна як, калі я у галаве сваёй нешта думаю, што мне зрабіць, я магу ўзяць сваю руку і засунуць сабе ў галаву. Але ў рэальнасці я не магу, таму што не замінае. У мяне фізічна рука сутаркаецца з чэрапам і не праходзіць наскрозь, таму што законы фізікі мне забараняюць. Таму мне здаецца, у нас нашмат такое ўражанне зараз, што нашмат больш прагрэсу в тых аспектах дзейнасці штучнага інтэлекта, які не прывязаны да фізічнай рэальнасці. Калі мы малюем нейкія выявы на экране, ці калі мы робім тэксты, усё гэта чамусьці нашмат прасцей праходзіць. А ці маглі бы простымі словамі патлумачыць, як працуюць гэтыя найбольш раскручаныя, так бы мовіць, мадэлі, найбольш раскручаныя тэхналогіі штучнага інтэлекту, такія як ChatGPT, з якім можна размаўляць, рабіць дыялог, ці Midjourney, якія робяць выявы? Так, яны распрацаваныя на аснове тэхналогій нейрасетак, якія навучаюцца. Нейрасетка — гэта, па сутнасці, проста вялікая функцыя, якая для любых уваходных даных дае нейкі выхад. І пасярэдзіне ў гэтай нейрасеткі ёсць вялікая колькасць параметраў, якіх раней было мільёны, зараз уже мільярды. І што робіць нейрасетка? Мы бярем нейкія уваходныя даныя, для якіх у нас ўжо ёсць загадзя загатоўленыя выходныя даныя. Мы праганяем іх праз гэтую функцыю і кажам, мы хацім, чтобы для гэтага ўваходу быў гэты выхад. Але яны, конечно, крыху не супадаюць, таму нам гэтыя параметры пасярэдзінкі трэба крыху падкруціць. І мы вось так ітэратыўна падкручваем. Як вельмі проста патлумачыць гэты градыентны, так сказаць, алгарытм. Калі вам трэба забрацца на гару, вось перед вами ёсць гара, вам трэба вось туды наверх. А у вас няма ніякай мапы, вы не ведаеце, куды ісці.
Але вы можете зрабіць самі сабе вельмі просты алгарытм. На кожным кроку вы ідзеце туды, дзе падаецца вышэй. Ідзеце просто ўверх па ўхілу гэтай гары, і з вялікім шансам вы нарэшце дайдзеце да вышыні, да вышэйшай точкі гэтай гары. Гэта можа быць не вельмі аптымальны шлях, это можа быць складана, але вам не трэба мець ніякай глобальнай інфармацыі. І роўна так жа працуюць тэхналогіі навучання зараз штучнага інтэлекта, што у вас ёсць просто вялікая колькасць гэтых дадзеных, якія вы набралі, і вы на кожным кроку спрабуеце палепшыць сваю функцыю зусім крышачку, на адзін шажок, на яшчэ адзін шажок, на яшчэ адзін шажок. І чым больш у вас дадзеных, і чым больш у вас ёсць вылічальных здольнасцей, чым больш вялікія камп'ютары вы можаце аддасі на гэту задачу, чым больш па часе вы можаце ганяць гэтую задачу, чым больш шагоў вы можаце зрабіць, тым лепей ваша мадэль будзе адлюстроўваць трэніровачныя дадзеныя. Але ўсё, што гэтая мадэль робіць, яна рэальна не вывучае ніякой унутранай логікі, такой, як намаляваная ваша выява, ці унутранай логікі гэтага тэкста. Яна робіць такую некую пародыю. Яна просто спрабуе адлюстраваць тое, што яна ўжо пабачыла ў трэніровачных дадзеных. І тое, што мадэль выдает па нейкім запросе, гэта «Адай мне тэкст, які падобны на тое, што я бачыла ў трэніровачных дадзеных, і нейкім чынам падобны на той запрос, які вы толькі што дадалі. Гэта вось той радок, які вы друкуеце ў ChatGPT, ці гэта той промпт, які вы даёце у Midjourney. Гэта мае сэнс для вас? Так, мае. Але вось тое, што вы кажаце, у мяне адразу два пытанні ўзнікае. Па-першае, ці чалавек разумее ўвогуле гэтыя параметры, як яны мяняюцца і чаму яны мяняюцца, ці яны мяняюцца просто так бы метадам падбору. І калі, давайте вот на першае, ці чалавек ўвогуле разумее гэтую логіку гэтай нейрасеткі? Ці яна сама там вучыцца і мяняецца ўнутры сябе, і гэта для чалавека чорная скрыня? Гэта збольшага чорная скрыня. Мне вельмі імпануе гэта метафора, якой ужо колькі там 6 сотен год, лязо Акама. Калі мы прыдумваем нейкія навуковыя тэорыі, Акам, сярэднявечны монах, недзе ў 1400 нейкім годзе, ці можа 1200 нават, прапанаваў, што давайте мы не будзем прапанаваць дадатковыя ідэі, калі яны не патрэбныя. Ваша тэорыя павінна быць роўна настолькі складаная, насколькі гэта патрэбна, каб патлумачыць эксперыментальныя дадзеныя, якія у нас ёсць, і яна не павінна рабіцца больш складанай. І большая частка навукі, якую мы распрацавалі як наша чалавечая раса агулам за апошнія паўтысячы год, збольшага была падпарадкаваная гэтаму прынцыпу. Але калі у нас з'явіліся нейрасеткі, з'явілася вялікая колькасць вылічальных магчымасцяў, людзі вырашылі, а на што нам гэта лязо Акама? Мы можам проста рабіць нашыя мадэлі вельмі складанымі і потым уже глядзець, чаму яны там навучацца. Мы можам замест таго, як прыдумваць, якія там 3-4 параметры нейрасеткі самыя важныя, нам нашмат прасцей загнаць туды мільярд параметраў, і няхай яны ўсе потым вучацца. То бок, вялікая частка гэтых тэхналогій, якімі карыстаемся, яны на тэхнічным узроўні не маюць тлумачэння, яны не маюць інтэрпрэтацыі. Тому мы не можам паглядзець на то, якія параметры самыя важныя і ўсё вырашаюць. Тады паўстае іншае пытанне. Калі гэта для нас чорная скрынка, але пры гэтым яна працуе, так бы мовіць, метадам падбору і змены гэтых параметраў, наколькі вялікія рэсурсы трэба ўвогуле для такіх сістэмаў і наколькі яны энергаёмістыя, як гэта працуе? Патрэбны вельмі вялікія рэсурсы. Вы можаце паглядзець, якія кампаніі збольшага публікуюць гэтыя мадэлі. Гэта збольшага той знаёмы Big Tech, які існуе ўжо дзесяткі год. Гэта вашы Амазоны, Меты, Майкрасофты, і, канешне, вельмі вядомы зараз стартап, які вырос да аднарога, да неверагодных маштабаў, гэта OpenAI, які быў
спачатку створаны як такая даследчая кампанія з фундатарамі з розных бакоў індустрыі, каб просто давайте мы будзем прасоўваць штучны інтэлект і будаваць гэтыя мадэлі. І рэальная колькасць рэсурсаў, якія патрэбныя для гэтага, яны іх уже перасталі раскрываць. І яны перасталі збольшага раскрываць тэхнічныя дэталі таго, як менавіта будуюцца гэтыя мадэлі. То бок вы можете паглядзець там на прэс-рэліз, ось калі OpenAI выпусціў ChatGPT мадэлі номер 4. Яны выклалі ў сеціва артыкул про тое, як ён працуе, нібыта як ён працуе. Такі артыкул такі сур'ёзны на 100 сторонак. І там недзе паўстаронкі адведзена на тэхнічныя дэталі, але яны кажуць, мы, на жаль, не можам сказаць вам, колькі тут параметраў, мы не можам вам сказаць, колькі тут навучальных даных, мы не можам казаць, колькі у нас працэсараў, колькі у нас сервераў, якія праганяюць усе гэтыя дадзеныя. То бок яны рэальна хаваюць усе гэтыя кошты. Але коштаў вельмі шмат, а самае галоўнае, якія я мог бы назваць, гэта, па-першае, гэта электрычнасць, гэта вельмі вялікая колькасць проста кілават-гадзінаў. Калі вы будуеце сервер у пэўным геаграфічным месцы, побач з нейкім горадам, ён адбірае вялікую колькасць электрычнасці ў гэтага горада. А вы маглі б даць прыклад, колькі гэта, каб зразумець, трэба атамная станцыя для таго, каб абслугоўваць сервер ChatGPT, ці нешта іншае? Зараз шмат прапановаў таго, каб адмыслова адкрываць атамныя станцыі менавіта пад абслугоўванне штучнага інтэлекта. Я думаю, па маштабе гэта зараз некалькі цэлых адсоткаў ад агульнага спажывання электраэнергіі Злучанымі Штатамі. Дакладнай лічбы я вам даць не магу, таму што яна добра хаваецца, але гэта маштаб такі. Гэта маштаб, які канкуруе з, прабачце, біткоінам, які таксама вельмі некарысна выкарыстоўвае сваю электраэнергію. І побач з тым, што робіцца з гэтай электраэнергіяй, тыя вылічэнні, якія мы робім на гэтых вялікіх серверах, яны зрушваюць нейкія біты ў нашай праграме, але гэтая энергія ператвараецца ў цеплату, і яе трэба неяк адводзіць. Для гэтага трэба вельмі вялікая колькасць чыстай вады. Таму што марскую ваду мы не можам выкарыстоўваць для ахалоджвання. Але чыстая прэсная вада нам патрэбная для яшчэ вялікай колькасці іншых патрэб і ў іншых частках індустрыі, і, прабачце, для карыстання людзьмі, а не нейкімі машынамі. Побач з гэтым кампаніі будуюць усё большыя і большыя серверныя фермы, і пад гэта выкарыстоўваецца вельмі вялікая частка непасрэдна крамневых чыпаў, якія таксама мы маглі бы выкарыстоўваць у іншых тыпах вылічэнняў. І, канешне, што вельмі істотна не забываць, што для трэніроўкі гэтых мадэляў выкарыстоўваецца вельмі вялікая колькасць чалавечай працы. Таму што калі ChatGPT проста глядзіць на свае трэніровачныя дадзеныя, ён проста спрабуе зрабіць пародыю таго, што ён бачыў у трэніровачных дадзеных. Але праблема ў тым, калі вы добра адлюстроўваеце ўсё, што вы бачылі ў трэніровачных дадзеных, а вялікая частка гэтых дадзеных — гэта, напрыклад, сацыяльныя сеткі, гэта Reddit. І ў сацыяльных сетках людзі кажуць, не вельмі прыемныя рэчы, там шмат розных праблемаў, накшталт расізма ці сексізма ці іншай перадузятасці да пэўных груп насельніцтва. Але ChatGPT чамусьці не выдае нам гэтыя адказы. Таму патрэбна нейкае тэхнічнае рашэнне, як жа ён будзе фільтраваць, што трэніровачныя дадзеныя мне падказваюць вось такі вельмі пачварныя выказванні, якія, здаецца, вельмі падобныя на тое, што я бачу ў трэніровачных дадзеных. Але нехта мне падказвае, што не варта такімі словамі казаць на публіцы. І таму у гэтых мадэлях ёсць дадатковы слой, тое, што называецца Human Feedback Reinforcement Learning, то бок гэта навучанне праз адваротную сувязь ад людзей, і пад гэта наймаецца вялікая колькасць людзей, звычайна у краінах, якія зараз развіваюцца, дзе
труд каштуе нашмат менш, чым у развітых краінах. І гэтыя людзі рэальна сядзяць і глядзяць на усе вельмі самыя пачварныя, самыя гідкія адказы, якія нам вызвараюць гэтыя мадэлі, і просто падпісваюць: вось гэта можна, вось гэта нельга, вось гэта можна, вось гэта нельга. Такія аўтаматычныя, скажем так, цэнзары, якія нам, дакладней, гэта чалавечыя цэнзары, але іх працу мы спрабуем зрабіць аўтаматычнай. Але рэальна уклад гэтых людзей звычайна нідзе не будзе падпісаны як аўтараў мадэлі. Нягледзячы на тое, што яны непасрэдна нас абараняюць ад таго, каб мадэлі нам паказвалі самыя пачварныя бокі чалавечай рэальнасці. А у традыцыйнай навуцы вось тое, чым займаецеся вы, ці выкарыстоўваецца цяпер штучны інтэлект і якімі спосабамі? Ці дапамагае ён вам у вашай працы? Дакладна, штучны інтэлект, я думаю, 10 год таму ён пачаў пакрысе даходзіць да натуральных навук, да фізікі, да матэматыкі, да інжынерыі, да хіміі, біялогіі. І я пэўны час гэтаму супраціўляўся. Я думаў, што гэта нешта не тое, што там будуць суцэльныя чорныя скрыні. Я вам ужо сказаў пра лязо Акама, што яно вельмі супярэчыць прынцыпам, на якіх мы будуем навуку. Але ў апошнія некалькі год я неяк пацяплеў да гэтай ідэі, таму што ў нас ёсць не толькі дадзеныя пра фізічны свет, але ў нас ёсць і нейкія прынцыпы, якім можна падпарадкаваць гэты фізічны свет. Напрыклад, калі вы пачнеце вывучаць фізіку ці матэматыку, вы хутка зразумееце, што большая часть нашых мадэляў света маюць форму дыферэнцыяльных ураўненняў. То бок гэта ураўненне, якое звязвае стан сістэмы з хуткасцю змена стана гэтай сістэмы. Вось у нас ёсць, напрыклад, закон Ньютона. Закон Ньютона што нам кажа? Што паскарэнне нейкага цела залежыць ад сумы сіл, якія ўздзельнічаюць на гэтае цела. Гэта непасрэдна дыферэнцыяльнае ўраўненне. І калі мы ўжо маем ідэю таго, што дынаміка сістэмы павінна апісвацца нейкім дыферэнцыяльным ураўненнем, звычайна у традыцыйнай навукі мы неяк там з першых прынцыпаў з тэорыі выводзілі, як павінны выглядаць гэтыя ўраўненні. Для нейкіх сістэмаў зараз мы так зрабіць не можам, але мы ведаем прыкладна, якая павінна быць форма мадэлі. І прыкладна мы ведаем, што там павінна быць, можа быць, не так шмат параметраў. Але мы не ведаем з першых прынцыпаў, якімі павінны быць гэтыя параметры. Таму мы можам іх трэніраваць прыкладна так жа, як мы трэніруем прасеткі. То бок гэта проста таксама такая ж функцыя уваходных дадзеных і выходных дадзеных. Але адлюстраванне гэта ідзе у вельмі нейкім зразумелым русле, і такім чынам мы можам выкарыстаць штучна-інтэлектуальныя мадэлі і для разумення вельмі такіх фізічных сістэм, з якімі мы традыцыйна працавалі у навуцы. І я пачаў літаральна пару год таму працаваць больш блізка з гэтымі мадэлямі. І таму, уласна, інстытут, у якім я апошнім часам працаваў, завецца Інстытут штучнага інтэлекта для дынамічных сістэмаў. Таму што дынамічныя сістэмы — гэта нешта, што мы збольшага разумеем ужо. І таму вывучаць гэты тып сістэмаў нашмат прасцей. Вось вы сказалі на пачатку нашай гутаркі, што прасцей сапраўды стварыць нешта такое ў штучным свеце, скажем, у лічбавым свеце, да? Чаму мадэлі такія, як ChatGPT ці Midjourney, прасцей трэніраваць? Таму што вы там, калі хочаце ў гэтым свеце зайсці рукой у галаву, то гэта можна зрабіць, а калі вы ў фізічным свеце спрабуеце гэта рабіць, то вам замінае, уласна, чэрап, да? А вось ці можна сказаць, што тая частка чалавечага мозгу, якая адказвае за мову, яна больш вывучаная і больш прыдатная да так званага зваротнага праектавання
чым тыя часткі, якія адказваюць просто за нейкія фізічныя дзеянні ці за іншыя сістэмы, за зрок, там, за слых, за рухі, што, умоўна кажучы, стварыць моўную мадэль прасцей, чым стварыць робата-андроіда. Не на фізічным нават узроўні, а на ўзроўні софта, на ўзроўні праграмавання. Ідэя ў тым, што моўная мадэль гэта толькі софт ёсць. Моўная мадэль не падае ніякіх сігналаў у нейкія фізічныя аб'екты. Калі вы жадаеце зрабіць фізічнага цалкам робата, у якога павінны быць нейкія там рукі, ногі, нейкія суставы, нейкія там серварухавікі, якімі ён будзе махаць, нешта яшчэ рабіць, то вам адмыслова трэба рабіць гэтую адваротную сувязь паміж софтам і жалезам, хардам, так сказаць. І я бы, можа, нават адказаў на гэтае пытанне ў сэнсе адказнасці. Мы, калі робім робатаў, мы павінны быць адказныя не толькі, пажадана быць адказнымі законам нашага социума, але мы, конечно, павінны быць адказнымі законам фізікі. Мы не можам парушаць законы фізікі. І ёсць вельмі такая старая фраза, такое прыслоўе, завецца з кампаніі IBM недзе 79-го года, што a computer can never be held accountable, therefore a computer must never make a management decision. Па-нашаму, гэта будзе кампутер нельга прыцягнуць да адказнасці, таму кампутер ніколі не павінны прымаць арганізацыйныя рашэнні. І адказнасць гэта якраз пра вось гэта тлумачэнне результатаў. Як людзі мы можам пра нешта фантазаваць і, скажам, мы у першы момант, калі мы робім нейкі брейнсторм, калі мы вось выкідваем на паветра такія розныя ідэі, а чаму нам не зрабіць гэта, чаму нам не зрабіць гэта, то гэты слой, гэта частка нашага працэсу не падпарадкоўваецца нейкай адказнасці. Калі мы робім брейнсторм, мы проста генеруем ідэі. Мы не пытаемся адразу неяк вырашыць гэта добрыя ідэі ці кепскія ідэі, яны рэальныя з нашымі ресурсамі, які мы маем, ці нерэальныя. Моўныя мадэлі займаюцца толькі гэтым. Моўныя мадэлі займаюцца выключна брейнстормам. Яны не адказныя за выхад, не адказныя за тое, ці магчыма рэалізаваць вось гэтыя ідэі, якія былі генераваныя. То бок, вы лічыце, што ідэя стварыць робата-андроіда, які будзе капіяваць чалавека в фізічным сэнсе таксама і будзе мець вось гэты фідбэк, гэта такая авантурная і небяспечная ідэя. Ці правільна я вас зразумеў? І, в прынцыпе, на практыцы, наколькі вось гэтая ідэя прасунулася цяпер? Наколькі тэхналагічныя кампаніі спрабуюць гэта зрабіць і наколькі ў іх атрымоўваецца? Android, калі гэта такая цалкам імітацыя усяго, што робіць чалавек, гэта, канешне, адваротная сувязь паміж софтам і хардам. То бок нам трэба і рабіць рашэнне таго, чым менавіта будзе займацца гэты Android, і фізічна гэта рэалізоўваць. Але на філасофскім узроўні тое, пра што Айзек Азімов пісаў ужо там паўстагоддзя таму, гэта якія правы будуць у гэтых робатаў, якія абмежаванні мы будзем рабіць гэтым робатам, калі гэты робат павінны заўжды выконваць нейкія загады, якія мы яму робім, на што ён нам такі патрэбны. Ці будзе гэты робат нешта пытацца ў нас. Але, скажем так, збоку ад гэтых філасофскіх разважанняў пра правы робатаў мы можам запытацца на вельмі тэхнічным узроўні, што вялікая колькасць асобных функцый, якія раней выконвалі людзі, яны зараз могуць быць паасобку заменены збольшага робатамі. То бок вы паглядзіце любое відэо пра сучасныя фабрыкі, як хоць вы там вадкасцю бутэлькі заліваеце, хоць вы займаецеся там хімічным сінтэзам, хоць вы будуеце аўтамабілі,
хоць яшчэ нешта, колькасць людзей на гэтай лініі даволі хутка паніжаецца. Людзі там працуюць у больш такой даглядчай, скажем так, ролі, але не ў той ролі, каб непасрэдна рукамі працаваць з усімі гэтымі дэталямі. У сэнсе таго, ці будуць гэтыя роботы выглядаць падобнымі на нас, ну, пытанне, а ці патрэбныя нам роботы, якія падобныя да нас? Так, для пэўных сфераў нам, напрыклад, вельмі цікава распрацаваць сінтэтычную скуру, якая будзе для дотыку вельмі падобная на скуру чалавека. Вы можете самі сабе прыдумаць, у якіх, скажем, галінах эканомікі гэта будзе вельмі запатрабавана, дзе людзям патрэбнае адчуванне дотыка. Мы ўжо маем усіх нашых асістэнтаў, усе нашы Google Асістэнт ці Siri, ці зараз гэта той самы ChatGPT, з якімі мы можам размаўляць голасам, якія звычайна з намі працуюць, ну, нібыта як сакратарка. І адразу жадаю нагадаць, што гэта не сакратар, а менавіта сакратарка. То бок большая часть асістэнтаў, як найменш на заводскіх наладах, яны маюць жаночыя галасы і агульна жаночую такую прэзентацыю. Просто гэта такая інерцыйны такі выбар, таму што гістарычна вялікая колькасць сакратарак былі жанчынамі, і людзі, якія распрацоўваюць гэтыя сістэмы, якія вырашаюць, каго ж нам запісаць, чый голас нам запісаць, каб мадэль размаўляла іх голасам, і запісваюць звычайна жанчын. То бок гэта такое гендернае кадаванне вельмі робіцца істотным таксама. То бок я б сказаў, што пакрысе асобныя функцыі людзей добра замяняюцца роботамі, але калі вам будзе пажадана цалкам людзей замяніць роботамі, ну, праблема для любога працадаўцы у чым? То, што вы жадаеце, каб вашыя людзі працавалі як мага больш, але ў нас ёсць гэтыя такія законы пра абмежаванне труда, што мы ўсе павінны працаваць, ну, там можа быць 40 гадзін у тыдзень, а ў тыдні 168 гадзін. Калі б я мог замяніць маіх супрацоўнікаў на роботаў, якія б маглі працаваць у 4 разы больш часу, то гэта было, канешне, вельмі пажадана, але у робота ўжо няма нейкіх іншых патрэб у адрозненні ад людзей. Таму гэта пытанне прасоўвання роботаў ці андроідаў таксама хутка перакрыжоўваецца з, ну, для мяне як найменш, з пытаннямі палітыкі і законатворчасці што да труда людзей. І калі вы заменіце людзей роботамі, што будуць рабіць людзі? А ці лічыце вы, што якраз вот эканамічныя стымулы прымушаюць, скажем, не прымушаюць, а заахвочваюць кампаніі менавіта арыентавацца на тое, каб ствараць тэхналогіі, якія хутчэй імітуюць чалавека, чым дапамагаюць чалавеку? Да, я думаю, вельмі так. Вы просто паглядзіце, у вас есть такая вялікая таблічка, калі вы валодаеце бізнесам, вось усе мае прыбыткі, усе мае выдаткі, на што я трачу деньги, грошы і дзе я зарабляю грошы. І з выдаткаў, асабліва ў найбольш кваліфікаваных прафесіях і, скажем так, частках чалавечага жыцця, самыя вялікія выдаткі — гэта плаціць зарплату людзям. Ну і таму усе тэхкампаніі, IT-кампаніі маюць такія вялікія заробкі, таму што ім патрэбны найбольш кваліфікаваныя супрацоўнікі. І, канешне, калі вы валодаеце бізнесам і вам нехта прапановае, а што калі вы зробіце сабе гэты штучны інтэлект, і вы будзеце мець тыя ж самыя прыбыткі, ну, ці, можа, там на 5% менш. Але вы вельмі моцна скароціце выдаткі. Шляхам таго, што вы проста звальняеце вялікую колькасць людзей і замяняеце іх нейкімі алгарытмамі. Што ўжо, канешне, некалькі разоў і
адбывалася у гісторыі чалавека з пачатку і, я думаю, гаспадарчай рэвалюцыі і індустрыяльнай рэвалюцыі і камп'ютарнай рэвалюцыі, скажем так, што нас адбылося там у 90-х, скажем так, годах. І пытанне, вось калі у вас гэта таблічка прыходзіць у дысбаланс, калі вы траціце нашмат менш грошай, чым зарабляеце, куды ідзе гэты лішак? Ці ідзе гэты лішак тым, хто непасрэдна валодае бізнесам, ці ідзе гэты лішак тым, хто працуе, ці ідзе ён на паляпшэнне якасці жыцця, якасці працы у людзей. І, я думаю, бягучая эканамічная сістэма, якую мы маем, збольшага гэты лішак ідзе на блага тых, хто валодае бізнесам, валодае фізічнай інфраструктурай. Я б хацеў яшчэ пра адзін аспект штучнага інтэлекту пагутарыць. У дыстопіях штучны інтэлект дазваляе, не абавязкова штучны інтэлект, але цяпер ён звязаны з тэхналогіямі сачэння і кантролю над чалавекам. І ў дыстопіях як бы ствараецца аўтарытарнае грамадства, якое валодае такімі тэхналогіямі, якія дазваляюць 24 гадзіны на суткі кантраляваць чалавека. Пра такія як бы рэальныя прыклады ўжо гавораць, пра Сіньцзян, напрыклад, ўжо шмат гадоў у Кітаі, дзе за людзямі вельмі пільна сочаць праз электронныя сістэмы, праз камеры сачэння, якія ўбудаваныя в это. Але і ў Беларусі цяпер праз некалькі гадоў пасля ўдзелу ў пратэстах людзей знаходзяць праз пошук па тварах, на відэа, на выявах. На вашу думку, наколькі вось гэта вялікая небяспека, што новыя тэхналогіі і штучны інтэлект зробяць для аўтарытарных рэжымаў яшчэ магчымасць яшчэ быць больш эфектыўнымі, і што вось штучны інтэлект сам па сабе традыцыйна лічылася, што як бы тэхналогіі для ліберальных дэмакратый прасцей распрацаваць, чым для аўтарытарных, а цяпер высвятляецца, што часам аўтарытарныя сістэмы больш эфектыўна нейкія тэхналогіі могуць скарыстаць. Так, я думаю, што ёсць вельмі вялікі такі рэзананс паміж аўтарытарнай палітыкай і тэхналогіямі штучнага інтэлекту. І паколькі нашы тэхналогіі вельмі лёгка цяпер партаваць з адной часткі свету ў іншую частку свету, таму што ўвесь софт вельмі лёгка перасоўваецца па свеце, таму мы можам паглядзець на тыя, скажам, найбольш аўтарытарныя часткі свету, дзе найбольшае сачэнне вось зараз, роўна сёння адбываецца, і дзе адпрацоўваюцца усе гэтыя тэхналогіі сачэння. І, я думаю, вы лёгка назвалі ўжо некалькі прыкладаў пэўных аўтарытарных месцаў, але гэта адбываецца і ў шматлікіх іншых краінах, у тым ліку развітых краінах. Паглядзіце, я думаю, на любую еўрапейскую сталіцу любой дзяржавы і колькі там будзе камер, як яны каго адсочваюць. І, канешне, гэта вельмі моцна нагадвае пра правы чалавека на прыватнасць, на свабоду думкі, свабоду выказвання, свабоду таго, каб рабіць нейкія дзеянні, пра якія больш ніхто не ведае. Я памятаю, недзе 10 гадоў таму я быў у Нямецчыне, у адным горадзе, там праходзілі якраз мясцовыя выбары, і увесь горад быў завешаны плакатамі. У тым ліку там быў агітацыйны плакат нямецкай пірацкай партыі, якая у кааліцыі з нейкімі іншымі пірацкімі партыямі іншых краін Еўропы. І у іх галоўны слоган быў: «Чаму дзяржаве патрэбна ведаць, што мне няма чаго хаваць?» Гэта такая агітацыя адразу за прыватнасць. І дадатковы слой, пра які, як найменш у Штатах вельмі шмат зараз разважанняў, таму што Штаты, у залежнасці ад вашых поглядаў, могуць крыху рушыцца ў аўтарытарным напрамку, як найменш для пэўных частак насельніцтва. І гэта адсочванне, асабліва вось гэта распазнаванне твару, тэхналагічна не аднолькава працуе для розных людзей. Напрыклад, распазнаванне твару
звычайна нашмат горш працуе для людзей з цёмным колерам скуры і нашмат часцей дае няправільныя адказы, што выяву аднаго чалавека яно ідэнтыфікуе як іншага чалавека, але вельмі часта гэта будзе самы галоўны доказ вины кагосьці, што вось наша камера, наш алгарытм сказаў, што вы былі ў такім-то месцы, дзе недавно адбылося нейкае злачынства. Вось у нас цяпер есть доказ, што вы, значыць, злачынца. І паколькі гэтыя тэхналогіі вельмі часта не нясуць адказнасці і не даюць нейкай інтэрпрэтацыі, просто вам там, афіцер пэўнай службы скажа, ну, камп'ютар жа не можа мне неяк падманваць. Камп'ютар жа заўжды гаворыць праўду, алгарытм заўжды гаворыць праўду, і значыць вы супраць гэтага нічога не можаце сказаць. А гэта, прабачце, падрывае усе нашы юрыдычныя нормы таго, што нельга чалавека абвінавачванне чалавека ў нечым не з'яўляецца само па сабе доказам. У нас павінна быць нейкая прэзумпцыя нявіннасці. Так, што чалавек не з'яўляецца вінным, пакуль не даказана адваротнае. Але тэхналогіі у тым ліку тыя, што базуюцца на штучным інтэлекце, вельмі часта гэта парушаюць такім чынам, што нам гэта абсалютна не бачна. І роўна так жа яны могуць адмаўляць кандыдатам на аснове аўтаматычнага разгляду рэзюме ці даваць нейкі вельмі кепскі працэнт на іпатэку, калі вы падаецеся на крэдыты, і вы не маеце ніякіх, у вас не застаецца ніякіх опцый, каб адказваць гэтаму алгарытму. Калі б вам нейкі там клерк, нейкі там агент, нейкі службовец даваў такія абвінавачванні, гэта чалавек, з якім можна яшчэ неяк патлумачыцца, неяк зразумець аднаго, але калі фінальныя рашэнні выдаюцца штучным інтэлектам, я думаю, гэта вельмі такая кепская траекторыя, на якой мы зараз знаходзімся, на жаль. З другого боку, вось часам даводзіцца чытаць, што рашэнні, прынятыя алгарытмамі, могуць быць больш справядлівыя, чым чалавечыя рашэнні. Да прыкладу, праводзілі даследаванні, якія паказвалі, што судовыя прысуды, вынесеныя людзьмі, найбольшая пераменная, ад якой залежалі строгасць судовых прысудаў, было колькасць часу, праведзенага паміж абедам суддзі і часам вынясення прысуду. І што калі б гэта быў штучны інтэлект і рабіў паводле тых самых дадзеных, магчыма, ён бы быў больш справядлівым. Вот што б вы адказалі на такі аргумент? Што у нас, конечно, ёсць вялікая колькасць праблемаў і ў тых сістэмах, якія на сёння працуюць выключна праз чалавечы труд, выключна праз таго суддзю, якому трэба сысці на абед. І вельмі добра было б даследаваць гэтую статыстыку таго, як выносяцца прысуды ў залежнасці ад раскладу абеду. І наша пытанне не толькі ў тым, як нам палепшыць алгарытм штучнага інтэлекту. У нас можа быць і пытанне таго, як нам палепшыць працу суда, як нам зрабіць суд эмпірычна лепшым месцам. Гэта, думаю, вельмі добрае пытанне, якое шмат каго павінна хваляваць, таму што можна шмат пісаць нейкіх юрыдычных тэзаў пра тое, як патрэбна інтэрпрэтаваць законы ў гэтай краіне ці ў іншай краіне, але можна вельмі эмпірычна ставіцца да таго, як непасрэдна ўсё гэта адбываецца, і як досвед праходу праз суд можа вельмі адрознівацца ў залежнасці ад таго, хто менавіта ідзе праз гэты суд. Гэта людзі рознай расы, гэта людзі рознага сацыяльнага класа, гэта грамадзянін краіны, дзе адбываецца суд, ці гэта замежнік у краіне, дзе адбываецца суд. І я думаю, агульны адказ, калі вярнуць гэта крыху назад да нашага пытання пра штучны інтэлект, калі
штучны інтэлект трэніруецца на дадзеных гістарычных, і у гістарычных дадзеных у нас ёсць вельмі шмат прадузятасці, але алгарытм не ведае звычайна, што такое прадузятасць. І алгарытм проста глядзіць на ўсе дэталі таго судовай справы, якая праходзіць, і спрабуе выдаць рашэнні, якія статыстычна вельмі на гэта падобныя. І галоўны метад, я думаю, змагання з гэтым, вось роўна так же, як мы даследуем дынамічныя сістэмы, і мы ведаем, што там ёсць нейкі асноўны закон, там павінны быць дыферэнцыяльныя ўраўненні. І роўна так же мы можам сказаць, што судовае паседжанне, яно павінна падпарадкоўвацца законам, які ў нас напісаны ў Канстытуцыі, у Уголовным кодексе, у іншых законах. У тым ліку павінны падпарадкоўвацца, таму што людзі павінны быць роўнымі перад законам. Андрэй, я выбачаюся, можа быць, я некарэктна сфармуляваў пытанне. Гэта было даследаванне ў Злучаных Штатах, і гэта былі суддзі, якія вырашалі, ці выпускаць чалавека пад заклад, і потым праводзілася даследаванне, ці чалавек выпушчаны пад заклад, потым рабіў правапарушэнне цягам паўгода. Дык вось, калі б проста загнаць у самы просты дастаткова алгарытм, які паводле шэрагу крытэраў базавых узроста ранейшай крымінальнай гісторыі чалавека рабіў бы гэтае рашэнне, то яны б больш прадказвалі, ці зробіць чалавек злачынства, чым вопытны суддзя, які насамрэч высвятлялася, што самым важным фактарам было, калі гэты суддзя паабедаў. Дык вось пытанне ў тым, можа быць, мае сэнс выкарыстоўваць алгарытм, калі кантраляваць параметры, калі мы вводзім правільныя, справядлівыя параметры, выведзеныя чалавекам. Можа быць, але тады маё пытанне, па-першае, ці можа гэты алгарытм несці адказнасць, і калі камусьці выдалі алгарытмічны прысуд выпускаць іх пад заклад ці не выпускаць, і можа быць, вам адмоўны адказ не падабаецца, можа вам станоўчы адказ не падабаецца, ці ёсць у вас, у чалавека, якому даюць прысуд, ці ёсць магчымасць адказаць на гэта, ці ёсць магчымасць неяк сабе патлумачыць. І таксама трэба прымаць па ўвагу, як гэтыя тэхнічныя сістэмы непасрэдна будуць прыходзіць у рэальныя залы суда. Я думаю, што на практыцы звычайна, і з таго, што я разумею ў Злучаных Штатах, там не будзе вельмі дэталёвага тэставання таго, што гэты алгарытм не прадузяты. Той маркетынгавы, скажем так, месседж, які будзе прадавацца з гэтым алгарытмам, то што гэты алгарытм пазволіць вашым суддзям сэканоміць вось столькі часу. І суддзі такія, канешне, калі мне не трэба паўгадзіны думаць пра кожнага чалавека, а мы можам за 3 секунды алгарытмам падлічыць, то вось гэта эканомія часу можа быць думацца нашмат большай каштоўнасцю, чым непасрэдна галоўная функцыя суда, гэта выносіць справядлівае рашэнне. Таму я думаю, у рэальнасці ніхто не будзе вельмі дакладна тэставаць гэтыя сістэмы, чым перад тым, як іх выносіць у свет. Я б хацеў яшчэ вярнуцца да такой штукі, як тэст Тюрінга, які быў прапанаваны знакамітым матэматыкам Тюрінгам сярэдзіне мінулага стагоддзя, што самым важным для вызначэння штучнага інтэлекта, паспяховасці штучнага інтэлекта будзе камунікацыя з чалавекам. Калі чалавек не зможа адрозніць камунікацыю са штучным інтэлектам і чалавекам, то значыць штучны інтэлект, так бы мовіць, прайшоў заданне. Для вас гэты тэст здаецца практычна такім карысным, ці ўсё ж такі ён вельмі абмяжоўвае і вузка вызначае штучны інтэлект? З філасофскай такой кропкі
зору гэта можа быць і добрая ідэя, і асабліва калі у нас не было вельмі моцных кампутараў у сярэдзіне мінулага стагоддзя, гэта падавалася добрая ідэя, такі тэст, калі мы пройдзем пэўны парог. Але я магу запытацца, калі вы апошні раз праходзілі тэст Тьюринга. І я думаю, што ў сучасным свеце, асабліва ў свеце, у якім шмат штучнага інтэлекта, ну, як найменш тэкставых мадэляў, мы самі робім тэст Тьюринга шмат разоў за кожны дзень. Калі вы спрабавалі вось загугліць рэцэпт нейкага пірага, вы глядзіце на ўсе гэтыя сайты і спрабуйце чытаць тэкст, і зразумееце, што нейкая тут каша, нешта тут неправільна, нешта нібыта набор слоў правільны, нейкія ўсе словы нібыта пра пірог, але яны не маюць цалкам сэнсу. Але гугліцца гэта вельмі добра. Гэта тэкст, які аптымізаваны, каб ён добра гугліўся, а не па тое, каб непасрэдна расказаць вам, як спекчы сабе пірог. Ці роўна тое ж самае, як вам выправіць нейкую там праблему з вашай аперацыйнай сістэмай. Ці калі вы спрабуеце там пісаць нейкі код, і у вас нешта ключыць, вы пачынаеце гугліць, і вы спрабуеце знайсці кавалак інфармацыі, напісаны чалавекам, як чалавек у сваім кантэксце выправіў гэтую праблему. Але вельмі вялікая колькасць тэкстаў, якія зараз добра гугляцца, яны напісаныя сінтэтычна, яны не напісаныя чалавекам. І вось гэта роўна тое, што ну, як найменш я павінны рабіць рэальна кожны дзень шмат разоў, вырашаць, ці гэты тэкст напісаны чалавекам, які адказвае за свае словы, і можа у чалавека атрымалася спекчы сабе пірог, ці нешта не атрымалася, ці гэта тэкст напісаны проста штучным інтэлектам. І яшчэ адзін вельмі такі прыклад, з якім мы сустракаемся кожны дзень амаль, што калі вы ўзаемадзейнічаеце з інтэрнэтам, інтэрнэт дае вам капчу. Там клікніце на усе выявы, дзе ёсць там ровар, ці ёсць там пешаходны пераход. Калі вы паглядзіце на тое, што значыць абрэвіатура капча, я цалкам я не памятаю, але там нешта пра automated Turing test. Там ёсць, то бок вы спрабуеце дагрукацца да нейкага сайта, і сервер спрабуе вырашыць, вы рэальны чалавек ці вы робот. І спачатку, калі капча толькі з'явілася, ну, можа, 10-15 таму, яна з'явілася чаму? Таму што роботаў у інтэрнэце стала зашмат, і трэба было неяк фільтраваць іх. І тады было пытанне, ці напэўна, чалавек на той момант быў лепшы ў распазнаванні таго, дзе там ровар на выяве, дзе там пешаходны пераход на выяве, ці дзе нешта іншае. Зараз тэхналогія ўжо крыху змянілася, і напэўна, гэта тое, што называецца recaptcha, такой наступная генерацыя, дзе кампутар вельмі добра ведае, дзе правільны адказ. Але кампутар сочыць не за тым, на якую карцінку вы клікаеце, а, напрыклад, як рушыцца ваш курсор мышкі. Калі я чалавек, то я вельмі так хаатычна буду рушыць курсорам і, нарэшце, кудысьці клікну. А калі я кампутар, які вельмі дакладна ведае, дзе правільнае рашэнне, але яму патрэбна рушыць мышку, то ён будзе па нейкай аптымальнай траекторыі рушыцца. Так, вертыкальна, потым гарызантальна, і потым роўненька клікаю туды, куды патрэбна. То бок гэта ўжо тэст Тьюринга амаль што, але ён тэстуе не тое, наколькі камп'ютар вумны, а тое, наколькі чалавек неаптымальны, наколькі у нас ёсць пэўны такі шум, пэўная неаптымальнасць, недакладнасць нашых рухаў. Я думаю, блізкай будучыні навучацца рабіць гэты шум і навучацца рабіць неаптымальнага чалавека. Я б хацеў на канцы задаць вам яшчэ самае, можа быць, такое ўжо складанае пытанне, вось гэта цяжкае пытанне пра свядомасць. Ці ў апошнія гады навука неяк наблізілася да разумення таму, чаму ў нейкай сістэме можа ўзнікнуць суб'ектыўнае разуменне свайго ўласнага існавання. Ці мае навука
хоць нешта, вось, куды глядзець, каб зразумець, як магла з'явіцца свядомасць у мозгу чалавечым ці ўвогуле ў любой сістэме усведамлення сябе? Я думаю, навука пакрысе рушыцца ў гэты бок, але гэта не тая навука, якая пра штучны інтэлект. Гэта хутчэй будзе когнітыўныя навукі, псіхалогія, нейранавукі, то бок усё гэта, скажем так, замеры таго, што адбываецца ў мозгу, усе гэта магнітна-рэзанансныя томаграфіі, тому падобнае, пакрысе набліжаюць наше разуменне таго, як працуе мозг, і на ўзроўні асобных нейронаў, і на ўзроўні нечага больш сістэмнага, што як нам, скажем, падзяліць, які мозг яшчэ жывы, які мозг уже не жывы, ці які мозг зараз спіць, ці які мозг зараз не спіць, а можа ўзаемадзейнічаць з навакольным светам. Але праблема у тым, што пад гэтай праблемай свядомасці зараз зашмат цытуюць штучны інтэлект. І вы бачыце усе гэтыя артыкулы пра там sparks of artificial general intelligence, які там у GPT версіі наступнай, якая была выдадзеная, што мы бачым, што ён вельмі добра вырашае нейкія праблемы вельмі стандартныя. Але, канешне, таму што у кампаній, якія публікуюць гэтыя результаты, у іх стымул у тым, каб зрабіць якма больш хайпа і зарабіць нашмат больш грошай сабе, замест таго, каб адказваць непасрэдна на нейкую навуковую праблему. І ёсць такі сумны жарт, які не з'яўляецца жартам, які з'яўляецца праўдай. Вы, напэўна, на ангельскай чулі пра абрэвіатуру AGI, Artificial General Intelligence, штучны агульны інтэлект. І нібыта вось агульны інтэлект — нешта, што мы маем, што мы як людзі маем. І, ну, па-перше, у нас ёсць, скажем, такі доказ існавання агульнага інтэлекта, які ў кожнага з нас, скажем так, паміж вушэй. У нас у кожнага ёсць мозг, які за літаральна там нейкіх 100 Вт можа рабіць абсалютна неверагодныя вылічэнні, памятаць вельмі вялікую колькасць інфармацыі і ствараць вялікую колькасць рознага мастацтва. Але нам там OpenAI абяцае, што Artificial General Intelligence да нас дагрукаецца там праз год ці два. Але ёсць альтэрнатыўнае тлумачэнне гэтай абрэвіатуры, якое на самом деле на самой справе вельмі праўдзівае, што AGI — гэта a guy in India. Гэта нейкі чалавек з Індыі. Таму што, як я вам уже казаў, вялікая частка ресурсаў, якія нам патрэбны для трэніроўкі нашых штучных інтэлектуальных мадэляў, гэта непасрэдна чалавечы труд. І чалавечы труд у тых частках свету, дзе зарплаты нашмат ніжэй, дзе выдаткі на людзей будуць нашмат ніжэйшымі. І вельмі канкрэтны прыклад, што кампанія Amazon, як сусветна вядомая кампанія электроннай дастаўкі любых тавараў у любую кропку света, які вельмі добра мне, дарэчы, дастаўляе там нейкія кніжкі выдавецтва Янушкевіча з Варшавы ў Пеналулу за 10 дзён, за што я ім дзякую. І у Штатах яны зрабілі сетку супермаркетаў, у якіх няма касіраў на выхадзе. То бок вы прыходзіце, вы скануеце там сваю банкаўскую картку, бярэце сабе кошык, ідзеце по супермаркету і просто з палічак бярэце тое, што вам патрэбна, кладзеце ў кошык, і потым вы просто выходзіце з супермаркета, і на вашу картку прыходзіць чэк на роўна тую колькасць тавараў, якія вы набралі сабе ў кошык. То бок вы не праходзіце непасрэдна праз касіра і не скануеце. І пытанне, як жа гэта адбываецца? Ну, па-перше, там ёсць сэнсор на кожнай палічкі. Калі вы
берете некий товар с полички, то компьютер там подлічвае, окей, вы взяли там один пачак там неких там сока. Але по-другое, там стаіць вельмі вялікая колькасць камер відэаназірання, якія нібыта павінны займацца адсочваннем вашай дзейнасці і глядзець, што гэта непасрэдна вы ўзялі гэты тавар з палічкі і паклалі ў свой кошык, і потым вы не вярнулі гэты тавар, а выйшлі з ім з крамы. Але што рэальна адбываецца, гэтае відэо просто дасылаецца ў Індыю, там сядзяць людзі, якія рукамі маркіруюць тое, што робіцца, таму што яны гэта робяць нашмат лепей, чым алгарытмы. Але Amazon жа не павінны вам тлумачыць непасрэдна, як працуе гэты алгарытм, таму яны могуць на публіку прэс-рэлізах казаць, што ў іх ёсць штучны інтэлект, які ўсё гэта вырашаецца, а па факту у них ёсць чалавек у Індыі. І апошняе пытанне, адкажыце, калі ласка, так ці не. То бок я правільна зразумеў, што вы не верыце, што на нейкім складаным сервере ў закрытай сістэме, паколькі мы не разумеем, як узнікае чалавечая свядомасць, там узнікне ўсведамленне сябе і сервер сябе ўсвядоміць і пачнецца так паўстанне машын нейкае. Так ці не? Бачыце вы такую імавернасць ці не? Я думаю, што калі гэта будзе вельмі не скора. Але я думаю, што нашмат прадуктыўней замест таго, каб думаць пра паўстанне машын і сцерагчыся толькі гэтага гіпатэтычнага такога стану нашага соцыума магчыма ў будучыні, нашмат больш варта выдаткоўваць свой час на то, каб глядзець, што робяць кампаніі у імя штучнага інтэлекта сёння і каму гэта замінае жыць найбольш. Дзякуй вялікі за гутарку. Дзякуй вам за запрашэнне. Я нагадаю, нашым госцем быў фізік Андрэй Клішын. Ён займаецца статыстычнай фізікай, складанымі сістэмамі і праблемамі дызайну і чалавечага навучання. Калі вам бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, гэтак яго пабачаць больш людзей. Гэта быў падкаст «Куды коціцца свет». З вами быў Алексей Знаткевіч. Заставайцеся са свабодай. Куды коціцца свет?